Дзе ў Беларусі зарабляюць 10 і нават 20 тысяч долараў на месяц. Ёсць такое месца. Каб туды трапіць, трэба выканаць адзін крытэрый. Падрабязней у навінах з будучыні. З вами Вольга Старасціна. Дядька дапамог. Самая короткая дорога у министры. Может, и у вас есть такие дядька? Разрешите поблагодарить вас за доверие. Справа труба. Вот это наше будущее. Прибытки идут с лукашистам, а долги белорусам. Денег в бюджете нет и не будет. Стул круглый и 8 стульев – это бесконечное счастье. А чым Лукашенко ашчаслівіў у адказ? Гэта ударыць па вашай кішэні. А это икра. Чорны гумар беларусаў. Як народ адрагаваў на куфры ад так званага бацькі. Избави нас от лукавого. Мільярды долараў ідуць у бюджэт Беларусі. Вы адчуваеце, як разбагацелі? А можа, наадварот, збяднелі? Тады дзе вашыя грошы? Схема заўсёды аднолькавая. Спачатку фанфары, потым крэдыты, пасля правал, за які плацяць звычайныя беларусы. Менавіта так здарылася з самым амбітным праектам Беларусі, які ператварыўся ў велізарную дзірку для бюджэту, што самае кепскае для нашага з вами. Вот это наше будущее. В космос мы слетаем без проблем. А вот это создать – это чудо. І сапраўды цуд. У Беларусі дзеяць завод будучыні. Вялікі, дарагі, тэхналагічна складаны і вельмі амбіцыйны. БНБК меўся ператварыць звычайнае беларускае зерне ў валютны высокатэхналагічны прадукт. Ён павінен прыносіць краіне мільярды долараў. Але вы заўважылі, што ўсё, да чаго дакранаецца Лукашенко, чакае правал. Беларуская нацыянальная біятэхналагічная карпарацыя не толькі не прыносіць прыбытку, з кішэняў беларусаў на яе ўтрыманне цягнуць грошы. В уставный фонд предприятия внесли бюджетные средства в размере 226 миллионов рублей. Яшчэ 600 мільёнаў долараў пазычылі ў кітайцаў. І іх цяпер будуць вяртаць звычайныя беларусы. Спасибо большое за эту колоссальную помощь и поддержку. Кітай умее сябраваць, дакладней зарабляць на сябрах. Для беларусаў яшчэ невядома, калі гэты завод акупіцца. А вось кітайцы ўжо зарабілі на будаўніцтве, пастаўках абсталявання, тэхналагічным суправаджэнні і будуць зарабляць далей на вяртанні крэдытаў, натуральна з адсоткамі. Денег в бюджете нет и не будет. Лукашенко чакаў мільярдных прыбыткаў, а замест гэтага БНБК сёлета мусіць плаціць кітайцам каля 80 мільёнаў долараў плацяжу па крэдыце. І ў наступныя гады таксама. Что в этой ситуации делает руководство? Идет привычным путем, с протянутой рукой за дополнительной государственной поддержкой. Летась з працягнутай рукой хадзіў першы гендырэктар карпорацыі. Меня зовут Даниил Урицкий. Я генеральный директор Белорусской национальной биотехнологической корпорации. Здесь мы создаем новую биотехнологическую отрасль нашей страны. Але год таму ён пакінуў прадпрыемства са скандалам. Абразіўся, што яму урэзалі заробак. Даниил Урицкі, сапраўднае імя якога Данияр Усенов, збеглы прэм'ер-міністр Кыргызстану, асуджаны на радзіме да пажыццёвага зняволення. Сярод кіраўнікоў БНБК быў і старэйшы брат Мікалая Лукашэнкі па маці Дмітрый Абельскі. Нават дзіўна, чаму афтальмолог Абельскі і асуджаны за перавышэнне службовых паўнамоцтваў ды ўдзел у забойстве Усенов не здолелі прывесці флагманскага прадпрыемства краіны да поспеху. Отставать мы не можем. Предприятие должно загрузить свои мощности и стать наконец-то финансово устойчивым. Каб стаць фінансава ўстойлівым, БНБК трэба перамагчы свайго галоўнага канкурэнта на сусветным рынку кармавых амінакіслотаў. А гэта Кітай, які ўжо даўно робіць дакладна такую прадукцыю, толькі больш маштабна і танней. Як думаеце, у каго набываюць? Пішыце вашы меркаванні пад відэа на YouTube-канале Белсат Лайф, ды ў аккаунтах навінаў з будучыні ў Тык-току ды Інстаграме. У жніўні дзень народзінаў будуць адзначаць не толькі сам Лукашенко, ягоны сын Коля, але і БНБК. Споўніцца 10 гадоў, як з беларусаў цягнуць грошы на гэтае дзецішча Лукашэнкі. Юбілей будуць адзначаць пышна. Александр Григорьевич, мы от нашего коллектива приготовили подарок. Стул круглый и 8 стульев – это по-китайски. Нет углов и 8 – это бесконечное счастье. Праўда, шчасце, як выглядае, зноў не для беларусаў.
Примите наш подарок с нашей благодарностью. І Лукашенко таксама падрыхтаваў падарунак на юбілей біятэхналагічнай карпорацыі. Загадаў беларускім аграпрадпрыемствам набываць яе прадукцыю. Такую добрую, унікальную, айчынную, што аж змушаць трэба, каб набылі. Кіраўнік камітэту дзяржкантролю распавёў, чаму ж яны самі без адміністрацыйнага прымусу не хочуць купляць беларускае. Кормят даст корм, который дешевле, и количество кормов расход меньше. Что не так? Все так, пока так. Як думаеце, якая будзе цана на сельгаспрадукцыю, калі яе вытворцаў змушаюць набываць даражэйшы камбікорм? Адказ можна пабачыць на паліцах. Ніхто іншы, менавіта мы у краме пераплочваем за такое эфектыўнае вядзенне гаспадаркі. Это как он падает. То есть время у рыбы съесть есть, да? А калі зазірнуць глыбей, то не такое можна пабачыць. Напрыклад, структуру БНБК, ідэальную для вывядзення бюджэтных сродкаў. Прыбыткі і долі ідуць прыватным і замежным структурам, а крэдыты і рызыкі простым беларусам. Раней паказвалі, а цяпер засакрэцілі інфармацыю пра заробкі на БНБК. Паводле мемарандуму дзяржкамітэту маёмасці ў год падпісання дакументаў пра стварэнне карпорацыі, калі яшчэ не было ні заводу, ні вытворчасці, сярэдні заробак там складаў больш за $6000. У 2017 годзе амаль $10 000, а праз год $26 000. Калі вы сябр Лукашэнкі, сваяк сяброў або сябр сваякоў, абы хто там не працаваў, то такімі тэмпамі рос ваш дабрабыт. Калі ж вы не належыце да набліжаных, то цяпер ведаеце, чаму бяднееце. Вот это наше будущее. Это чудо. Гэта не завод, які выводзіць Беларусь у будучыню. Гэта труба, праз якую беларускія бюджэтныя грошы выцякаюць з краіны. А беларусам застаецца галоўнае – ганарыцца цудам і плаціць па рахунках. А яшчэ любавацца адкідамі і дыхаць смуродам ад дзейнасці такой карпорацыі. Апетытам еў лукашэнкаўскія цукеркі, а што не з'еў, схаваў у сваю торбу. А пасля заявіў, што Беларусь можа накарміць 100 мільёнаў чалавек. Да такіх высноваў прыйшоў кіраўнік харчовай і сельскагаспадарчай арганізацыі ААН пасля размоваў з адным беларускім дзяржслужбоўцам. Хто ж у нас такі адмысловец здольны хлусіць і не чырванець? Ёсць у атачэнні Лукашэнкі чалавек, на якога ён і прыкрыкне на вачах ва ўсіх, і ўпікне яго ў некампетэнтнасці, але пры гэтым не звальняе. Мне твои подходы не нужны, мне нужен конкретный результат. Гэта Юрый Горлаў, які з-за тэхніка падняўся да міністра сельскай гаспадаркі. Или ты этого не видишь, как за техники? Нет, я вижу, что все коровы лежат. Отдыхают, потому что они в говне здесь стояли. За тэхнікам Юрый Горлаў працаваў нядоўга. Трошку ў калгасе «Камсамолец» Пухавецкага раёну, трошку ў калгасе «Бальшавік» Валожынскага раёну. А пасля короваў ён стаў кіраваць Стаўбцоўскім раёнам. Мы гордимся нашим президентом. А пазней Маладзечанскім. Вот самое главное, мы обеспечили достойную жизнь наших людей. Лукашенко па дастоінству ацаніў Горлава пасля таго, як той у 2020 годзе актыўна паўдзельнічаў у фальсіфікацыі выбараў у Маладзечанскім раёне. Спачатку дыктатар прызначыў Юрыя Мікалавіча ўласным памочнікам і адправіў кантраляваць Гомельскую вобласць. А летась зрабіў міністрам сельскай гаспадаркі. Што праўда, ўжо праз год ад вынікаў ягонай працы Лукашенко ўзяўся за вілы. Драть их надо, как Сидорову козу. Ён публічна крытыкуе Горлава. Ну вот такой бардак у нас везде. Бездушное отношение к министра нет, что тут говорить. Пагражае адправіць яго на вайну ва Ўкраіну. Вот Горлов, он пойдет впереди, штурмовиком, если не построит профилакторный длительный. Каму ж як не Горлаву ваяваць? Юрый Мікалавіч Горлаў, чалавек з расійскім пашпартам, нарадзіўся ў Бранскай вобласці. У 2000 годзе, пасля заканчэння Бранскай дзяржаўнай сельскагаспадарчай акадэміі, ён пераехаў у Беларусь. Сказаў, што перабрацца ў нашу краіну яму дзядзька дапамог. Але што гэта за дзядзька такі, дзякуючы якому хлопец з расійскай глыбінкі выбіўся ў Беларусі ў міністры, Горлаў ніколі не тлумачыў. А як вы думаеце, чаму Лукашенко такога адмыслоўца не звальняе? Іншыя не лепшыя былі? Ці ёсць яшчэ прычына? Пішыце ў каментарах пад відэа на YouTube-канале Белсат Лайф. Ды не забывайцеся ставіць лайкі. Што ёсць у Пуціна, у Лукашэнкі, у Кім Чен Іна і можа з'явіцца у вашай сям'і?
У партыі Беларусь прыдумалі нешта такое, што з пялёнак мае долучыць беларусаў да клубу дыктатараў. Президент на стиле, новый льняной костюм. Лен, спасибо, лен. Это из льна. Мало кто уже из льна делает одежду и салфетки, мы делаем. Калі вы тройчы выканаеце сваю дзетародную функцыю, то і вашаму малышу падораць драўляную скрыначку. А там легенда, описание. И, конечно же, это стильная рубашечка для малыша. Третий батька. Вот такой прекрасный подарок от нашего президента. а яшчэ адзін каласок. Прекрасный подарок от нашего президента. Не, Лукашенко не са свайго заробку вылучыў грошы, а з вашых сродкаў, сабраных у выглядзе падаткаў. Плаціце вы, а дзякаваць трэба яму. Дзяржаўную акцыю па ўручэнні скрыняў, мэта якіх заахвоціць нараджаць, распачала 42гадовая бяздзетная прэс-сакратарка Лукашэнкі. Меня зовут Наташа. Або Масандра. Такую мянушку атрымала Наталья Эйсмонт у 2020 годзе за скрыні з алкаголем. У меня есть российского посла, 2 ящика Массандры. Крымскае віно яна распівала з замешанымі ў забойстве Романа Бандарэнкі. Тады віно і кроў, а цяпер высокая місія летніх роснай маці. Вот это вот каштулю. Ребенок каждый день под защитой нашего президента. Як і чакалася, беларусы узрушыліся ад такога падарунку. Еще по килограмму сахара и муки дайте. Не, ну это стоит того, чтобы родить, однозначно. А можно из множества сундучков сделать один гробик для многодетного отца нации. На наступным тыдні сусветны дзень ветру. Усім нам жадаю ветру пераменаў. З вами была Ольга Старостина. До сустрэчы ў лепшай будучыні.